Похваленый Иисус Христос. У эфира передача СДБ.Бай Ньюс. А меня зовут Владислав Зарецкий. И у сегодняшнім выпуску гаворка пойдзе пра першыя салезіянскія дні моладзі, якія адбыліся ў Мінску, а таксама пра ўрачыстасць святога Яна Боска і Дон Боска Шоу. Мы сям'я. Кожны дом – школа жыцця і любові. Гэта дэвіз першых салезіянскіх дзён моладзі, які таксама з'яўляецца дэвізам салезіянскай сям'і на 2017 год. На дні моладзі прыехала больш 70 маладых людзей з усёй Беларусі. Праграма сустрэчы была разлічана на 2 дні і ўключала ў сябе творчую духоўную працу, адарацыю на свяцейшага сакраменту і споведь, цікавую экскурсію па Мінску ў суправаджэнні гіда, святкаванне ўрачыстасці святога Яна Боска і ўдзел ва ўрачыстай святой імшы, кульмінацыі салезіянскіх дзён моладзі, а таксама Дон Боска Шоу. У першы дзень сустрэчы ў праграме «Салезіянскі двор» моладзь разважала менавіта над словамі дэвізу. Падзеленыя на 4 групы, маладыя людзі атрымалі заданне раскрыць дэвіз 4 рознымі спосабамі: тэатр, спеў, малюнак і танец. Потым на сцэне араторыя моладзь прадставіла вынікі сваёй працы. Супольная праца, школа жыцця і любові. Молодцы! Рады вас бачыць на Дон Боска Шоу, на наступны год сцэняся мы зноў. Мы усе одна сям'я. Кожны дом наша школа жыцця, дзе мы вучымся любіць і з Богом жыць. Ты мой брат, а ты сястра, салезіянская сям'я, дзе на святасці ідзём і з Богом жывём. Кульмінацыйны момант салезіянскіх дзён моладзі адбыўся на другі дзень сустрэчы. Гэта было святкаванне ўрачыстасці святога Яна Боска. На свята ў мінскую парафію святога Яна Хрысціцеля прыбылі члены ўсёй салезіянскай сям'і і салезіянскіх парафій Беларусі. Важным госцем урачыстасці стаў апостольскі нунцый арцыбіскуп Габар Пінтер. Распачалося ўсё з урачыстай святой імшы, а працягнулася святкаванне ў араторыі, дзе была прадстаўлена праграма «Дон Боска Шоу» і падрыхтавана святочная вячэра для ўсіх прысутных. Таксама ў межах праграмы прайшло ўзнагароджанне каманды пераможцаў і лепшых гульцоў турніру па мікрафутболе «Кубак Дона Боска 6». Медалі ім уручыў шаноўны госць арцыбіскуп Габар Пінтер. Завяршылася ўрачыстасць спецыяльным благаслаўленнем сабраных па заступніцтва Марыі ў спамогі хрысціян. Святості прості. Не вертайся назад, але завсёди рухайся наперед. Адвани. Такой прыгожай і святочнай была ўрачыстасць святога Яна Боска ў гэтым годзе. Ад свайго імя віншую ўсіх салезіянаў з распачаццем вельмі важнай справы, а менавіта салезіянскіх дзён моладзі. А на сёння ў мяне ўсё. До новых сустрэч. З Богом!